Найдаражэйшыя гарады для жыцця. Топ-5 мегаполісаў, дзе з сярэднім заробкам табе няма чаго рабіць. 5 месца. Токіа, Японія. Найбуйнейшы горад на планеце. Бяспечны, зручны, поўны славутасцяў і прэстыжных рэстаранаў. А што ідзе разам з гэтым? Правильно, кошты. Сярэднія штомесячныя выдаткі на жыццё каля $2500, уключаючы аренду жылля. 4 месца. Женева. Без 4000 у месяц ты альбо будзеш галадаць, або жыць на вуліцы. Швейцарская элегантнасць і неверагодныя краявіды маюць сваю цану. 3 месца. Сінгапур. Горад будучыні, дзе ўсё цудоўна, у тым ліку і кошты на жыллё і паслугі. Сярэднія выдаткі на жыццё каля $4500 па месяц. Нью-Йорк на другім месцы. Хочаш у пятніцу слухаць джаз у Харлеме, а ў суботу хадзіць на бродвейскія мюзіклы, шукай працу з добрай зарплатай. Штомесячныя выдаткі дасягаюць $5600. Горад мары і горад высокіх коштаў. І першае месца займае Гонконг, Кітай. Адзін з найбуйнейшых фінансавых і гандлёвых цэнтраў свету, дзе спалучаюцца будучыня і традыцыі. На паўвостраве амаль не засталося месца для будаўніцтва, таму аренда і кошты на паслугі проста зашкальваюць. Каб тут жыць, у сярэднім спатрэбіцца каля $6000 у месяц. А ў якім з гэтых гарадоў хацеў бы апнуцца ты? Пішы каментары, дзяліся сваім меркаваннем і падпісвайся, каб заўсёды ведаць кошт пытання